Прафесійная даносніца Ольга Бондарова не перастае злаваць лукашэнкаўцаў. Гэтым разам яна выступіла з крытыкай нацыянальнага алімпійскага камітэту, якім кіруе старэйшы сын дыктатара Віктора Лукашенка. Вітаю ў аб'ектыве, Віталь Бабін з вамі, і на пачатак коротка пра галоўнае за гэтую сераду. Лукашенко пойдзе насустрач захаду, бо Кітай папрасіў, чаму дыктатару настолькі важныя сувязі з Паднябеснай. Рэжыму Лукашэнкі патрэбна нейкая легітымнасць на міжнароднай арэне. Вось Кітай, ён згодзін прымаць там Лукашэнку па 1-2 разы перад ежай. Міжнародны дзень падтрымання ахвяраў катаванняў, як лукашэнкаўскія сілавікі катуюць беларусаў. Заставляли людей ползти по актовому залу в крови, там, фекалии. Пакуль старшыняванне не пераняла сяброўская Лукашэнку Вугоршчына, амбасадара еўразвязу узгаднілі новыя санкцыі супраць менскага рэжыму. Яны ініцыююць толькі індывідуальныя санкцыі супраць грамадзян Беларусі ці Расіі, якія спрыяюць вайне альбо парушаюць правы чалавека. Сёння адзначаецца міжнародны дзень падтрымкі ахвяраў катаванняў, і на вялікі жаль беларусам гэтыя даты не абмінуць. Згодна з цэнтралізаваным загадам сілавога рэжыму, за кратамі нават у гэтыя хвіліны катуюць беларусаў за тое, што пайшлі супраць дыктатара. Забіраюць перадачы, лісты, мораць у ізаляцыі, забіваюць, але ёсць і арганізацыі, якія збіраюць факты катаванняў, якія некалі стануць доказамі ў судзе. Юлія Цяльпук. Да катаванняў і пасля падзяляюць жыццё беларусы, якія хацелі падзення рэжыму, а зазналі пераслед і здзекі. 9 з 10 катаваных асобы з посттраўматычным стрэсавым разладам, кажа Станіслаў, дакументатар катаванняў. Гэта ў першую чаргу праблемы са сном, да, то бок гэта нейкі там, ну скажем так, пастаянны страх вось далейшага пераследу, нават страх пасля таго, як людзі ўжо выехалі за мяжу. Апроч як у пастарунках, ізалятарах і аўтазаках сілавікі катавалі пратэстоўцаў у мікрааўтобусах. На волі некаторыя ахвяры пазбягаюць гэтага транспарту, асцерагаюцца паліцыянтаў у любой краіне, маюць прыступы панікі. Чаму яны распавядаюць пра свае гісторыі? Для таго, каб гэта ўсё зафіксаваць і пасля наступіла калісьці наступіла справядлівасць, да, для гэтых людзей. То бок для таго, каб гэтыя людзі аднавіліся ў сваіх правах. Рэабілітаваць пакрыўджаных, сабраць сведчанні і дамагчыся пакарання вінаватых. Галоўная задача расследнікаў. На піку жнівеньскіх пратэстаў праз кожны сталічны пастарунак сілавікі праводзілі да 800 затрыманых на сотні. Падлічылі праваабаронцы шляхам анкетавання. Плануюць сабраць статыстыку і для іншых гарадоў. Ва ўсіх без вынятку адзначаныя факты жорсткага нялюдскага абыходжання. Спосабы избивания людей. Иногда применялись электрошокеры из нового, скажем так. Иногда применялись газовые баллончики, могли пшикнуть человеку, там, или надеть майку в майку, или там в камеру куда-то пшикнуть. Несколько случаев сексуального насилия есть непосредственно дубинкой. 6 беларусаў памерлі ў зняволенні. Прынамсі, адзін скончыў жыццё самагубствам. Паводле праекту «Дысідэнт BY» сёння ў Беларусі 1566 палітвязняў, 1270 асобаў часткова або цалкам адбылі палітычныя тэрміны, амаль 6500 пад крымінальным пераследам. Наўмыснае прычыненне целесных пашкоджанняў і перавышэнне службовых паўнамоцтваў. Гэта мінімум, які трэба інкрымінаваць кожнаму абаронцу режиму с так званых правоохранных органов, лічаць у инициативе Белпол. Точно осознавая, что им за это ничего не будет, потому что они якобы борются против агентов Запада, то есть каких-то там купленных людей, они делали то, что они делали. Это, конечно же, безумно ужасно. Это вопиющая ситуация. Наперададні міжнароднага дня падтрымання ахвяраў катаванняў выйшла чарговае расследаванне, гэтым разам пра злачынствы, учыненыя з 9 до 13 жніўня 2020 года ў маскоўскім РУС Менску. Только в наших расследованиях мы от 15 до 20 человек в каждом расследовании опознаем силовиков РУВД. С ОМОНовцами чуть сложнее, потому что там и маски, там и непонятно из какой части, с каких конкретно подразделений эти ОМОНовцы были. Дыктатура не назаўжды, а ў прававой дзяржаве знойдуць і тых катаў, што хаваліся пад балаклавамі, упэўнены заснавальнік прававой ініцыятывы. А пакуль жа людзям з траўмамі неабходная дапамога, перадусім разуменнем, цярплівасцю і стварэннем даверлівых стасункаў. Паводле прынцыпу
я чувствую себя в безопасности, да, и я попробую просто тоже, ну, поделиться этим чувством безопасности только через того, что я принимаю другого человека таким, каким он есть. Катаваныя беларусы могуць атрымаць бясплатную псіхалагічную дапамогу ці прайсці лячэнне за мяжою. У гэтым дапамагаюць фонды «Байсол», што эвакуююць рэпрэсаваных, ды ініцыятыва «Байхелп». Падтрымліваюць іх еўрапейскія краіны ды ахвяраванні неабыякавых людзей. Юлія Цяльпук, Белсат. Тым часам рэжым выставіў на продаж чарговую частку маёмасці Віктара Бабарыкі. Ідзецца пра надзел плошчаю 3/4 гектара ў вёсцы Мачаны Лагойскага району. Стартавая цана амаль 153 тысячы рублёў. Калі знойдуцца ахвотнікі, гандляванні адбудуцца 31 ліпеня. Участак Віктара Бабарыкі ў Мачанах месяца ў ахоўнай зоне. Вадасховішча Вяча, там пабудаваная лазня. На сайце электронных гандляванняў Белюрозабеспячэння указалі, што зямля прызначаная для вядзення асабістай гаспадаркі, але цяпер рэгістрацыйныя дзеянні з гэтай маёмасцю забароненыя праз арышт на патрабаванне следства. Віктор Бабарыка былы кіраўнік Белгазпромбанку і былы патэнцыйны кандыдат на прэзідэнцкіх выбарах 2020 года. Да галасавання Віктора Бабарыку не дапусцілі, яго абвінавацілі ў эканамічных злачынствах, хабарніцтве і незаконных фінансавых аперацыях і прысудзілі 14 гадоў зняволення. З 2021 рэжым распрадае маёмасць Бабарыкі. Сёння ў Беларусі прайшлі бясплатныя юрыдычныя кансультацыі для маламаёмасных. Гэтак рэспубліканская калегія адвакатаў традыцыйна адзначае дзень утварэння адвакатуры ў Беларусі. Адвакат пакліканы для абароны і дапамогі, але ці кожнаму сёння ў Беларусі ён можа дапамагчы, адказаў шукала Ірына Дарафійчук. Сёння прафесійнае свята ў беларускіх адвакатаў. Адзначае яго на чвэрць менш працаўнікоў, чым 4 гады таму. На сённяшні дзень фактычна адвакатаў і няма ў Беларусі. Тое, што дае дзяржава адваката, гэта не зусім адвакатура, таму што гэта болей людзі, якія апантана выконваюць загады, якія паступаюць вышэй. Але людзям нічога не застаецца, як пагаджацца на дзяржаўнага абаронцу. У канцы 2021-га набылі моц змены ў заканадаўстве, што скасавалі прыватныя установы ды індывідуальных адвакатаў. Гэтак улады адпомсцілі тым, хто браўся дапамагаць абвінавачаным паводле палітычных артыкулаў пасля пратэстаў 2020 года. Адвокат должен выполнять свои функции, не боясь ничего, но в то же время мы должны понимать, что это государственный человек. И его действия должны быть основаны на нормах закона, а не на каких-то придуманных нормах свободы слова и прочей свободы. Мы уже наелись этой свободы. Так Лукашенко заяўляў у 2022 на сустрэчы з міністрам юстыцыі Сергеем Хаменкам. Ён падкрэсліў тады, што менавіта Міністэрства юстыцыі мусіць кіраваць адвакатурай. Міжнародныя прынцыпы працы адвакатуры і існавання адвакатуры, яны палягаюць на тым, што адвакатура гэта мусіць быць самарэгулюючаяся арганізацыя, а не нейкі там пададдзел Мін'юста. Паводле створанай летась Беларускай асацыяцыі адвакатаў правоў чалавека, пасля 2020 года больш як сотню адвакатаў пазбавілі права на прафесію. Больш за 250 мусілі самастойна спыніць адвакацкую дзейнасць. 6 абаронцаў адбываюць пакаранне на падставе надуманых абвінавачванняў. Гэта Максім Знак, Александр Данілевіч, Віталь Брагінец, Настасья Лазаренко, Юлія Юргелевіч, Алексей Бародка. Адвакатаў засталося вельмі мала. Мы беларускія адвакаты, якія практыкуюць за мяжой, мы былі ўпэўнены, што колькасць адвакатуры будзе папоўнена за кошт следчых, пракурораў, за кошт тых людзей, якія перайдуць сілавых структур. Гэтага практычна не адбылося. Паводле афіцыйных звестак, на пачатак года ў Беларусі дзеялі 1602 адвакаты. Некаторыя з іх працягваюць выступаць абаронцамі ў палітычных справах, хоць і без вялікага спадзеву на апраўдальныя выракі. У цяперашнім становішчы самая галоўная функцыя адваката гэта дапамагчы чалавеку, каб ён як мага меней атрымаў пакутаў. Зрабіце некаторыя перадачы, зрабіце заявы, бачыце чалавека. Калі да чалавека дапускаюць адваката, годны адвакат заўжды пацікавіцца,
што які стан у гэтага чалавека. Але да многіх палітвязняў адвакатаў папросту не пускаюць. Напрыклад, 4 абаронцаў Ігар Лосіка або пазбавілі ліцэнзіяў, або праз ціск прымусілі з'ехаць з краіны. Цяпер зняволены блогер увогуле застаецца без абаронцы. Ірына Дарафейчук, Белсат. У адносінах Китаю і Беларусі прасочваюцца змены. Крызіс, што адбываецца на беларускіх межах з еўразвязам, ставіць пад пытанне лагістычныя прывілеі, якія мела наша краіна раней. Якія крокі робіць КНР і як яны паўплываюць на нашу эканоміку, Кацярына Гардзеева. Лукашенко занепокоены. Адносіны з эканамічным сябрам Беларусі, Китаем, могуць пахаладзець. Мы должны быть ближе друг к другу. Используйте наши возможности в этом регионе. Стасункі з Паднебеснай ён пачаў выбудоўваць даўно. Гэтак амаль 9 гадоў таму у Светлагорску пры інвестыцыйным падтрыманні Кітаю пачалі налажваць вытворчасць беленай цэлюлозы. Праўда, што да канца праект усходні партнёр Лукашэнкі не давёў, што прывяло Светлагорскі кардонны камбінат да фінансавай ямы. Але гэта не астудзіла стасункаў між краінамі, бо ў Беларусі прадпрыемстваў з кітайскім следам не адное і не два. Бадай, самым маштабным праектам стаўся індустрыйны парк «Великий камень». Тот великий камень, который мы с вами заложили в Беларуси, растет, расширяется, несмотря на препятствия отдельных государств. Вось толькі як бы Лукашенко не намагаўся стварыць для кітайскага бізнесу спрыяльны клімат, вядзенне справаў у нашай краіне становіцца больш складаным. Адчуваецца дзеянне санкцыяў. Кітайскія кампаніі асцерагаюцца рабіцца рэзідэнтамі Беларусі. Заходнія адыходзяць, а сам праект перанакіроўваецца на супрацу з Расіяй. Трапіць пад другосныя санкцыі ніхто не хоча, нават кітайскія кампаніі. Зазначыў нам палітычны аглядальнік радыё «Свабода» Валер Карбалевіч. Затое еўрапейскія абмежаванні ніяк не паўплывалі на гандлёвыя стасункі. Дзякуючы кітайскім таварам удалося замяніць падсанкцыйную заходнюю прадукцыю. Частку транзіту беларускага калію гэтаксама перанакіравалі праз Паднябесную. За прошлый год там и импорт из Китая составил в Беларусь около 6 миллиардов. Но из Беларуси в Китай была поставлена тоже продукция на 1,6 миллиарда. Белорусская экономика, она переформатировала из Запада, и опять-таки идут еще процессы переформатирования, да, больше с Запада на Восток. Пекін дазваляе Лукашэнку, які трапіў у поўную міжнародную ізаляцыю, заставацца гульцом на сусветнай арэне. Вось Китай, ён згоден прымаць там Лукашенко по 1-2 разы перад ежай у сэнсе ў год. І у выніку, усім так добра. Китай незалежную палітыку ад захаду праводзіць. Лукашенко мае хоць нейкую шчылінку, праз якую прасачыцца там за мяжу. Раней Беларусь цікавіла Паднебесную як частка транзітнага маршруту «Адзін пояс, адзін шлях» – лагістычны праект для дастаўкі тавараў у Еўропу па сушы і моры. Часткова ён праходзіць і праз нашу краіну. Але абмежаванні, уведзеныя Польшай і Літвой на межах, сур'ёзна пагражаюць рэалізацыі лагістычнай задумы. Гэта падчас афіцыйнага візіту ў Пекін падкрэсліў польскі прэзідэнт Анджэй Дуда. W szczegółach omówiłem sytuację bezpieczeństwa. Я падрабязна абмеркаваў сітуацыю з бяспекаю і перадаў спадару старшыню, якая наша пазіцыя, якія нашы асцярогі звязаныя з расійскай агрэсіяй на Ўкраіну і гібриднай атакай з боку Беларусі на польскую мяжу. Я казаў і пра трагедыю, перажытую намі ў сувязі з забойствам на мяжы польскага жаўнера. Але, відаць, перспектыву спынення транспартнага злучэння захаду з Беларусю кітайскі лідер Сі Цзіньпінь дальнобачно предугледил. На это указывает то, что, например, буквально в начале июня этого года было все-таки подписано соглашение с Узбекистаном и Кыргызстаном по поводу строительства нового пути железной дороги, которая будет проходить через данные государства и через Турцию в Европу. Таким чынам, калі Польша і адважыцца замкнуць мяжу з Беларусю, як пра той у канцы мінулага тыдня заявіў кіраўнік польскага МЗС Радослаў Сікорскі, то на транзіт кітайскіх тавараў гэта не моцна паўплывае. Найбольш пацерпяць беларусы, для якіх акно на захад практычна зачыніцца. Кацярына Гардзеева, Белсат.
А цяпер кадровыя змены ў аб'яднаным пераходным кабінеце. Владзімир Астапенко, былы амбасадар Беларусі ў Аргентыне, будзе выконваць абавязкі прадстаўніка ў замежных справах. А Валер Кавалеўскі абвесціў аб адстаўцы з гэтай пасады. Ён напісаў у Фейсбуку пост, у якім прычыну звальнення назваў, цытата, «разыходжанне ў стратэгічным бачанні шляхоў дасягнення мэтаў дэмакратычнага руху». Сітуацыю нам пракаментаваў галоўны дарадца Святлана Ціхановская і Франак Пячорка. Тое, што адбылося сёння, гэта было нечакана для ўсіх. Пакуль не ведаю ўсіх дэталяў, ведаю, што Владзімир Астапенко зараз працуе з Валерам і яны перадаюць справы, каб праца не спынялася, працягвалася, але, канешне, гэта вялікая страта, я думаю, для дэмакратычнага руху. Як і сыход кожнага чалавеку, як вы ведаеце, там чарга ахвотных у палітычнай структуры не стаіць. Я не думаю, што трэба шукаць тут вінаватых, і хто мае рацыю, хто не. Я не думаю, што тут ёсць нейкі і крызіс, і канфлікт, і скандал, які трэба рабіць. Гэта проста новая сітуацыя, і зараз трэба арганізаваць працу, каб яна працягвалася. Амбасадары краінаў Еўразвязу прынцыпова узгаднілі новыя абмежавальныя захады супраць рэжыму Лукашэнкі. Гэтае пытанне ўнеслі тэрмінова ў парадак дня. Змест новага пакета пакуль не агучаны. Сённяшняе паседжанне амбасадараў было апошнім пад кіраўніцтвам Бельгіі ў Радзе Еўразвязу. З 1 ліпеня старшынства пяройдзе да Вугоршчыны. Еўракамісія апошнімі днямі распрацоўвала пакет санкцый у дачыненні Менску, каб правесці яго ў адпаведнасць з антырасійскімі захадамі. Удзельнікі сённяшняга паседжання ў Брусэле канстатавалі, што Крэмль абыходзіць еўрапейскія санкцыі пераважна праз Беларусь. Таму шчыліну неабходна закрыць, гэта цытата, ужо на гэтым тыдні. Новы санкцыйны пакет павінны зацвердзіць на саміце Еўразвязу ў Брусэле 27 ці 28 чэрвеня. Прэзідэнт Турцыі Раджэп Эрдаган заклікаў дзяржавы Блізкага ўсходу падтрымаць Ліван на фоне эскалацыі канфлікту з Ізраілем. Маўляў, наземная вайсковая аперацыя на тэрыторыі Лівану, якую супраць Хізбулы плануе Ізраіль, прывядзе да вялікай катастрофы. Турэцкі лідар абвінаваціў заходнія краіны ў падтрыманні адпаведных ізраільскіх планаў. Іншыя падзеі замежжа ў нашым аглядзе. Ізраільскія студэнты-артадоксы мусяць служыць у арміі абароны Ізраілю нароўні з усімі. Гэтак пастанавіў Вярхоўны суд краіны. Судом забароненае таксама дзяржаўнае фінансаванне духоўных вучэльняў, навучэнцы якіх не праходзяць вайсковай службы. Речь идет приблизительно о призыве 65 тысяч человек. Это в израильских реалиях очень много. Израильская армия впервые, кстати, в последние недели заявила напрямую, что она нуждается в новых солдатах. Раньше армия таких заявлений не делала. Гэткая захада можа пагражаць пазіцыям ураду Нетаньяху, які раней прыйшоў да ўлады менавіта пры падтрыманні ультраартадаксальных партыяў. У НАТО будзе новы генеральны сакратар. Краіны-удзельніцы альянсу абралі на гэтую пасаду былога прэм'ера Нідерландаў Марка Руте. Да сваіх абавязкаў ён прыступіць сёлета ўвосень пасля таго, як дзейны кіраўнік Йенс Стольтенберг пойдзе ў адстаўку. Праз усё, што адбываецца ва ўкраіне, нестабільнасць у свеце, а таксама праз тое, што людзі давяраюць мне, я падумаў, што нельга адмаўляцца. Гэта, вядома, неймаверна цікавая пасада. Марк Рутте збіраецца працаваць над павелічэннем вайсковага падтрымання ўкраіны, а таксама над ростам выдаткаў на абарону ўсіх краінаў-чальцоў альянсу. Украіна і Расія абмяняліся палоннымі ў фармаце 90/90. Сярод вызваленых напярэдадні ўвечары украінцаў 52 абаронцы Азаўсталі. Таксама ўдалося абмяняць абаронцаў Чарнобыльскай атамнай станцыі, вайскоўцаў Нацыянальнай гвардыі, тэрытарыяльнай абароны, ваенна-марскога флоту, памежнікаў. А вось беларускіх добраахвотнікаў Яна Дзюрбейкі і Сергея Дзёгцева ў абменных спісах няма. У шэрагах жа вызваленых расійскіх вайскоўцаў ёсць беларус Андрэй Герыловіч. У 2022 годзе ён ваяваў у ПВК Вагнера, тады ж пад курдзюмаўкай ЗСУ ўзялі яго ў палон. Пазней украінскі суд прысудзіў яму 9 гадоў пазбаўлення волі.
Масавыя пратэсты ў Кеніі. У Найробі і іншых гарадах краіны адбываюцца жорсткія сутыкненні з паліцыяй. Відавочцы кажуць пра параненых і забітых пратэстоўцаў. Гараць адміністрацыйныя будынкі, у тым ліку быў падпалены будынак парламенту. Людзі выступаюць супраць прыняцця ўрадам законапраекту, паводле якога павялічваецца цяперашнія і ўводзяцца новыя падаткі. Напрыклад, уведзены 16% падатак на хлеб. Мы больш не можам дазволіць сабе нават падгузкі для дзяцей. У больніцах няма вакцынаў для дзяцей. Нам трэба, каб гэты ўрад нешта зрабіў. І мы не можам проста маліцца, каб усе нашыя праблемы зніклі. Пратэстоўцы патрабуюць адстаўкі ўраду Кеніі. Два буйныя астэроіды праляцяць побач з зямлёй найбліжэйшымі днямі. Адзін з іх называюць забойцай планетаў. Яго дыяметр большы за 2 кіламетры. Хуткасць палёту складае 93 тысячы кіламетраў за гадзіну. Паводле падлікаў НАСА, з нашай планетай ён мае размінуцца 29 чэрвеня. У касмічным упраўленні расцэньваюць яго як патэнцыйна небяспечны аб'ект. Сёлета ж Еўрапейскае касмічнае агенцтва ў межах праекту адхілення астэроідаў плануе запусціць зонд Гера. Мэта праз даследаванні выбудаваць тэхніку планетарнай абароны. Уладзіслаў Корсак, Белсат.